Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час у нас раз на 2 тыдні, і прыемна, што гэтым разам не па зуме, а ў студыі кіраўнік агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва і сябра кааліцыі за вызваленне палітвязняў у Беларусі Валерый Ковалевскі. Прывітанне, спадар Валеры. Добрый день, спадар Зміцер. Давайте, можа быть, ведаеце з чаго? Не, давайте пачнем ўсё ж таки з ЗША, бо вы там таксама былі разам са сваімі каляжанкамі, з Гарбуновай і Хоміч, шлі, я так разумею, паралельнымі ці там рознымі па розных баках адной дарогі, але ўсё ж таки ў кірунку Генасамблеі ААН. Што адбывалася, як ацэньваеце і чым адметная была гэтая паездка? Нас сапраўды часам супадалі шляхі з камандай Ціхановскай, але ўсё ж таки у нас перад Нью-Йоркам быў заезд у Вашынгтон, і там былі важныя сустрэчы ў дзярждэпартаменце, у офісе генерала Келага, як прадстаўніка па Ўкраіне, у якім працуе Джон Коул, адзін з галоўных перамоўшчыкаў па палітвязнях у Беларусі. Была сустрэча з Крысам Смітам, які як бы ўжо больш за год займаецца перамовамі па Беларусі. Былі таксама брыфінгі для еўрапейскіх краін у дэлегацыі ўразвяза, сустрэчы з аналітычнымі структурамі, сустрэчы ў амбасадзе Даніі, як на сённяшні дзень прэзідэнта еўрапейскага звязу. І было вельмі важна, зноў жа, асабліва еўрапейцам данесці інфармацыю пра тое, як развіваецца гэты трэк амерыканскі, бо вы не паверыце, але у еўрапейскіх амбасадаў у Вашынгтоне часам ёсць таксама дэфіцыт інфармацыі пра тое, што адбываецца па гэтым. Чакайце, мне ж не адзін раз ваш калега расказваў пра тое, што там жа ж пераемственнасць адбываецца, што ўсё яны ведаюць, інфармацыя перадаецца. Ўсё ж таки не заўсёды так, ўсё ж таки часам прыходзяць новыя людзі, якія потым робяць вялікія вочы і кажуць: што 20-й год, Беларусь, там што там было нешта? Не, ёсць. Я думаю, што агульныя контуры гэтай карціны усім вядомы, але калі казаць пра бягучую сітуацыю, пра нейкія падрабязнасці, там чаго чакаць далей, то гэта інфармацыя ад нас для еўрапейцаў была новай, вельмі важнай. Канешне, і на сустрэчах з амерыканскімі дыпламатамі мы таксама падсвечвалі тыя праблемы ці тыя магчымасці, якія варта было б адпрацаваць у дыялозе з беларускім бокам, дзеля таго, каб не было такіх прыкрых сітуацый, як адбылася, напрыклад, 11 верасня. І пры гэтым мы таксама заўсёды абсалютна адназначна і абсалютна падтрымліваем гэты перамоўны трэк Злучаных Штатаў. І выклікае таксама такое здзіўленне і занепакоенне, насамрэч, калі у медыа пачалася такая кампанія, што гэта не вызваленне, гэта гвалтоўная дэпартацыя. Сапраўды гэта адбылося, сапраўды гэта прыкра, сапраўды гэта непрыемна, але мы памятаем, што людзей вызвалілі, яны атрымалі амаль поўны набор правоў і свабод, яны атрымалі бяспеку, іх выцягнулі з тых умоваў, дзе яны маглі губляць далей сваё здароўе, часам могуць і губляць жыццё, і гэта 99% гісторыі. 1% гэта гвалтоўная дэпартацыя, але тым не менш атрымалася так, што вось гэта публічная дыскусія ў медыа ці ў сацыяльных медыа, яна стала падкрэсліваць менавіта тэму гвалтоўных дэпартацый. Што казаць пра Нью-Йорк, там, канешне, куды больш складанае асяроддзе для працы, асабліва падчас тыдня высокага ўзроўню сесіі Генеральнай асамблеі ААН, бо канкурыруюць паміж сабой не тое, што актывісты ці дыпламаты, канкурыруюць кіраўнікі дзяржаў за магчымасць сустрэцца, за магчымасць паўдзельнічаць у нейкіх мерапрыемствах, прысутнічаць, нейкім чынам заявіць сваю пазіцыю. Але тым не менш у нас таксама былі выдатныя кантакты і з беларускай дыяспарай, дарэчы, з прадстаўнікамі асобнымі, і з дыпламатычным корпусам, і я могу сказаць, што наша задача там была выкананая, тым больш, што у нас была магчымасць абмеркаваць нейкія дзеянні на будучае, што мы можам рабіць менавіта ў рамках Арганізацыі Аб'яднаных Нацый з дапамогай нашых партнёраў. Дарэчы, просто удакладнюся, калі ўсё ж таки атрымліваецца, што і з дыаспарай сустракаліся. Палітыкі адно, а як вось беларусы, дыаспара ЗША ставяцца да тых тэзісаў, якія вы агучваеце пра неабходнасць перамоваў з рэжымам і гэтак далей? У цэлым я б сказаў, што гэта прыняцце і разуменне. Так, прайшло 5 гадоў. Мы павінны таксама падвесці нейкую рысу, ацаніць, што адбылося
што атрымалася з папярэдняй стратэгіяй і дзе трэба сфокусавацца на нейкіх новых задачах і новых падыходах. І, канешне, прыярытэт вызвалення палітвязняў, ён абсолютна прымаецца. Як і тое разуменне, што нельга пакідаць Беларусі на волю Расіі ці іншых краін, якім, в прынцыпе, ўсё адно на незалежнасць, на правы чалавека, на дэмакратыю. І сёння мы бачым, што ўжо 5 гадоў фактычна Еўропа, Злучаныя Штаты, яны як бы дыстанцыянаваліся ад Беларусі, пакінулі гэтую прастору іншым краінам, каб яны маглі аперировать у Беларусі, праецыраваць свае інтарэсы на нашу краіну. Давайте на тэму палітвязняў больш шырака паговорым, але ведаеце, я хацеў бы пачаць, мяне прасілі перадаць вам словы удзячнасці. Дэмакратычнае пасольства Беларусі на Кіпры просіць падзякаваць спадару Валеру за сумесную працу па падрыхтоўке да форуму Civil Resistance, так правильно? Civil Resistance. По складанню сумесных мераў да пытання вызвалення беларусаў, якія пацярпелі па палітычных матывах за падтрымку Украіны. Что гэта быў за форум? Які фармат? То есть гэта нейкія паралельныя трэкі, бо я так разумею, што паралельна адбывалася зараз у Польшчы канферэнцыя таксама прысвечаная палітвязням, і там таксама нешта вот по гэтай тэме. Я думаю, што гэта не звязаныя мерапрыемствы, гэта дыскусія, каб праінфармаваць супольнасць і кіпрскую, і міжнародную супольнасць, бо я разумею, што там былі прадстаўнікі дыпкорпуса, про тое, што адбываецца ў Беларусі, якія на сённяшні дзень ёсць перспектывы, якія ёсць прагрэс, якія ёсць праблемы, з якімі трэба займацца. І тут сапраўды са спадарання Алесі Пархоменка мы кансультаваліся па нейкіх пытаннях, па тых тэзісах, якія варта было б агучыць. Наколькі я разумею, выдатна атрымалася ўдзел у гэтым мерапрыемстве, і прынамсі, як я разумею, гэта быў нейкі дэбют для яе, што таксама важна, гэта новы ўзровень, гэта не проста двухбаковая праца там дзесьці ў закрытым фармаце, а гэта магчымасць ужо публічна агучыць нейкія важныя тэзісы па беларускай тэматыцы. Тым не менш, звяртаючыся да тэмы палітвязняў, мы бачым два трэкі, па якіх ідзе вызваленне. Унутраны трэк, дзе там типа Лукашенко кажа: я тут са сваіх гуманітарных нейкіх меркаванняў вызваляю такую-то колькасць людзей, якіх людзей мы не ведаем, прозвішча іх не называюцца, толькі лічба, і людзі застаюцца у Беларусі под наглядам і гэтак далей, з абмежаваннямі, але на волі, прынамсі, што маем, то маем. І другі трэк, дзякуючы вызваленню, дзякуючы перамоўнаму працэсу Вашынгтон-Мінск. У гэтай сувязі і гэты форум, пра які мы зараз узгадалі на Кіпры, і той форум, канферэнцыя, якая праходзіла, прысвечаная палітвязням у Польшчы, у Варшаве і ў Познані. Ёсць шмат выказванняў, што гэта дарэмная трата высілкаў і рэсурсаў, таму што ніякім чынам мы на гэтыя працэсы паўплываць не можам. Варта яны ці не вартыя? Канешне, варта. Канешне, варта абмяркоўваць, варта абменьвацца інфармацыяй, варта нават сустракацца разам. Вось гэтыя кангрэсы па палізняволеных тут у Польшчы, гэта таксама і магчымасць сустрэцца і ўжо наўпрост абмяркоўваць з людзьмі. Таму што часам мы вядзем гэтую працу дыстанцыйна, і заўсёды застаюцца нейкія неадказаныя пытанні, і ці могуць быць іншыя інтэрпрэтацыі таго, што людзі насамрэч маюць на розуме там і чым займаюцца. Гэта частка працэса, ён абсолютна неабходны для того, каб падтрымліваць гэтае пытанне у фокусе ўвагі і палітычных структур, і грамадзянскай супольнасці. Але гэта только вельмі маленькая частка гісторыі. Гэтым не абысціся. Гэта не дапамагае само па сабе людзей вызваляць з турмаў. Тут прынцып такі. Мы маглі б гэта рабіць калі мы маглі гэта рабіць самастойна, я маю на ўвазе дэмакратычны рух, вызваляць людзей, то мы, мабыць, рабілі б гэта самастойна. Але мы гэта рабіць не можам. Таму у нас ёсць патрэба звяртацца да тых краін, у якіх ёсць пэўныя рычагі ўплыву на сітуацыю ў Беларусі, ёсць наўпроставы дыялог з рэжымам Лукашэнкі, і ў рамках гэтага дыялогу яны могуць прапаноўваць нейкія варыянты для таго, каб вызваляць людзей. І тут, я думаю, вельмі важнае пытанне, на якое мы можам адказаць. Асабліва у рамках гэтай дыскусіі. Ці варта, ці не варта саступаць, ці варта знаходзіць нейкія кампрамісы, ці варта здымаць санкцыі дзеля вызвалення людзей. Ці вось гэтая новая прапанаваная стратэгія
такой больш гнуткага падыходу да сітуацыі ў Беларусі, да ўзаемадзеяння з рэжымам Лукашэнкі, ці яна вартая таго, ці мы не аддаем нашыя пазіцыі, не легітымізуем там рэжым Лукашэнкі і так далей. Мне здаецца, тут вельмі важнае пытанне, якое мы ўсе павінны задаць самыя сабе. І найперш гэтае пытанне можа ісці да тых, хто крытыкуе сённяшні падыход, які прапануе кааліцыя за вызваленне палітвязняў. Ці можам мы гарантаваць, ці можам мы, нават я б так сказаў, ці можам мы абяцаць палітвязням сёння ў турмах, што праз год яны будуць вызваленыя так, як патрэбна, так, як правільна. Калі людзей будуць сустракаць з кветкамі, калі іх будуць рэабілітаваць, калі будуць кампенсаваць іх фінансавыя страты, аднаўляць на месцах працы і вучобы, і людзі будуць жыць нармальным жыццём. Ці можам мы на сённяшні дзень узяць на сябе адказнасць і сказаць: пацярпіце яшчэ год, ваша ахвяра недармовая. Мы абавязкова прыйдзем. Праз год вы ўсе будуце вызвалены. Хто можа на сённяшні дзень взяць на сябе адказнасць за гэта? Што гэта спрацуе пасля 5 гадоў таго, што насамрэч гэтая стратэгія не спрацавала. Толькі ціску, толькі як бы таго, каб ізаляваць рэжым, каб забраць у яго ўсю міжнародную прастору. Гэта не спрацавала, на жаль. Яна мала сэнс на першапачатковым этапе пасля 2020 года, але ўсё ж такі мы бачым, што яе эфектыўнасць пачала з часам зніжацца. І калі мы бачым, што нейкая стратэгія пачынае губляць сваю актуальнасць, яна ўжо неадэкватная тым новым умовам, у якіх мы жывем, трэба думаць пра тое, што трэба змяніць, бо ўсё ж такі прыярытэт вызвалення палітвязняў у Беларусі гэта агульна прыняты прыярытэт, але ён не можа заставацца толькі дэкларатыўным. Для таго, каб яго рэалізаваць, трэба прыходзіць да стала перамоваў з канкрэтнымі прапановамі. Інакш Лукашенко не будзе кіравацца толькі прынцыпамі гуманізму. Міг пытанне ад гледачоў, ёсць тут шэраг цікавых, я задам. Міг пытаецца: нас пераканалі, от, дарэчы, акурат такі ў працяг гэтай тэмы пра змену сітуацыі і неабходнасць змены падыходаў, можа быць. Нас пераканалі, што гуманітарны і палітычны гэта розныя трэкі. Зараз кажуць, што гэта найважнейшы трэк, ну я так разумею, гуманітарны, і ён паглынае палітычны. Што далей будзе? Ну, то есть, ці згодны вы з такім выказваннем, і што далей будзе? Я думаю, што гуманітарны трэк это сапраўды такі найбольш надзейны на сённяшні дзень падыход, бо тут няма палітызацыі, тут няма заходу на тыя тэрыторыі, які вельмі складаныя на сённяшні дзень, і пра якія на сённяшні дзень рэжым не гатовы размаўляць. То бок аслабленне менавіта палітычнага ціску у Беларусі, пераследу. Але праз гэты дыялог пра вызваленне палітвязняў у нас ёсць магчымасць, прынамсі пакуль што на ўзроўні гэтага дыялогу заходняй краіны Беларусь все ж таки паступова выбудоўваць нейкія камунікацыі, нейкія алгарытмы вырашэння праблем. І так абавязкова ўжо зараз заводзіцца тэма таго, што трэба было б размаўляць пра спыненне рэпрэсій. Магчыма, запавольванне, магчыма, змякчэнне гэтых рэпрэсій на сённяшнім этапе. Але каб стварыць нейкую дынаміку, якая б вела да таго, што рэпрэсіі ў Беларусі скончацца. І, канешне, дзесьці там падчас гэтай размовы будзе весціся і пра тое, каб адкрыць нейкую прастору для грамадскай дзейнасці ў Беларусі, якая на сённяшні дзень таксама пад вельмі моцным кантролем. Пры гэтым моя асабістая ацэнка такая на будучае, што мы можам чакаць у Беларусі, гэта тое, што рэжым здолеў кансалідаваць свае пазіцыі і як бы больш-менш стабілізаваў эканамічную сітуацыю ў Беларусі. Эліты скансалідаваны, гэта відавочна, што не бачна ніякіх праяваў таго, што яны будуць выступаць супраць Лукашэнкі. Чакаць, мне падаецца, чакаць выступу эліт, это як чакаць выхаду беларусаў зараз на вуліцы на акцыі пратэста. А тым не менш, гэта застаецца адным з важных тэзісаў палітычных структур, раскол эліт. Пра гэта гаворыцца наўпрост, пра гэта гаворыцца як штосьці, што вось літаральна там за вуглом павінна адбыцца. І калі мы размаўляем пра гуманітарны палітычны трэк і ўвогуле наша стаўленне да таго, як прыносіць змены ў Беларусі, дэмакратычныя змены, то мне здаецца, што вельмі часта на сённяшні дзень барацьба з Лукашэнкам, барацьба з рэжымам Лукашэнкі, яна пачала засланяць усю краіну, яна пачала засланяць інтарэсы беларусаў, яна пачала засланяць нацыянальныя інтарэсы нашай краіны. Ну, то бок і ў гэтай барацьбе ёсць небяспека, што можна будзе, знішчаючы там ці пераследуючы самого Лукашэнку і яго рэжым,
просто нанесці непапраўную шкоду самой краіне. То бок можна падштурхнуць яе да таго, што Беларусь будзе ўсё больш аслабляцца, што яна будзе і эканамічна, і палітычна, і знешнепалітычна будзе губляць свае пазіцыі. То бок это як сказаць, у мяне там у хаце завяліся прусакі, таму я спалю гэтую хату, каб не было прусакоў. То бок трэба все ж таки адкарэктаваць сваё бачанне сітуацыі, падумаць, супраць чаго і за што мы змагаемся і што для нас найважнейшае. Мы, можа быць, пазней троху вернемся да гэтай тэмы. Я гляжу, тут у чат подцягнулася цяжкая артылерыя з чату рэфарматараў. Луіджы, твоё пытанне трошачку не па вось тэмы, якая зараз мы абмярковаем, мы яго абавязкова зададзім, але трошачку пазней. Я просто хочу вярнуцца, працягнуць тэму палітвязняў, але вярнуцца да ЗША, дакладней да Келага, з якім вы сустракаліся напярэдадні таго, як ён прыляцеў у Варшаву і зрабіў сваё сенсацыйнае заяву сваю. Вось калі вы з ім сустракаліся ў ЗША, былі нейкія разуменні таго, што ён агучыў пазней? То есть вы ўжо разумелі, па якім сапраўдным, якія мэты пераследуе гэты перамоўны трэк, што сябе уяўляюць і што на гэтым трэку, якую ролю адыгрываюць сам працэс перамоваў па вызваленню палітвязняў? Да, я ўдакладню, насамрэч мы сустракаліся з камандай Келага, з супрацоўнікамі розных бюро дзярждэпартамента, але самім Келагам я толькі павітаўся, пазнаёміўся у Варшаве, якраз пасля той самай панелі, на якой ён зрабіў гэтае выказванне. Насамрэч няма ніякага супярэчання ў тым, што ён гаворыць, што ён сказаў пра тое, што для нас прыярытэтным з'яўляецца пытанне рэгіянальнай бяспекі, а пытанне палітвязняў для яго як бы з'яўляецца другасным. Таму што сам Келаг займаецца менавіта гэтай праблематыкай. Гэта яго рэальная місія і функцыя знаходзіць варыянты вырашэння праблемы вайны Расіі супраць Украіны. Сам перамоўны працэс пачаўся задоўга да таго, як прыйшоў Трамп, як ён прывёў Келага. То бок гэты механізм, гэта, я б сказаў, назваў его транспартны сродак, на якім сёння едзе Келаг, ён ствараўся задоўга да таго, як ён прыйшоў да гэтай функцыі. І заўсёды у цэнтры гэтага працэсу перамоўнага паміж Злучанымі Штатамі і Беларусю былі менавіта пытанні гуманітарныя, то бок вызваленне людзей з турмаў. Тое, што Келаг заехаў у Беларусь і падняў пытанні, якія менавіта з'яўляюцца часткай яго місіі, яго функцыі, гэта абсолютна нармальна і лагічна, ён скарыстаўся гэтым транспартным сродкам, каб дабрацца да Лукашэнкі, каб з ім абмеркаваць важныя пытанні. Я разумею, што Злучаныя Штаты ва ўмовах, калі вельмі моцна буксуе мірны працэс па Ўкраіне, яны шукаюць розныя варыянты. І гэта тая самая сітуацыя, як кажуць і праваабаронцы, і палітыкі, і актывісты, што дзеля таго, каб вырашыць такую важную праблему, я гатовы размаўляць з д'яблам. І у Келага няма ніякіх праблем з тым, каб размаўляць на такія важныя тэмы, якія могуць выратаваць жыцці тысяч людзей, нават з Лукашэнкам. Таму я тут не бачу супярэчнасці. Ёсць сярод беларусаў такое расчараванне, а як жа ж так? Няўжо Злучаныя Штаты ім не баліць за палітвязняў? Ім баліць. І сапраўды у Злучаных Штатаў, магчыма, як ні ў адной іншай краіны ў свеце ёсць досвед, ёсць нават механізмы інстытуцыянальныя, каб вызваляць закладнікаў. Бо гэта адзін з прыярытэтаў знешняй палітыкі ЗША – вызваляць сваіх грамадзян. То бок у іх ёсць значны практычны досвед. Адрозна, напрыклад, ад многіх еўрапейскіх краін. Я просто не ведаюць, як гэта рабіць. Чаму Злучаныя Штаты зайшлі ў гэту гісторыю, бо яны ведаюць, як размаўляць на такія тэмы. Ёсць абвінавачванне на тое, што гэта рэал-палітик і што цяпер гэта нейкія прагматычныя інтарэсы, якімі кіруюцца Злучаныя Штаты. І ў мяне пытанне цяпер да саміх беларусаў. Беларуская нацыя вельмі прагматычная нацыя. І рэал-палітик — это тое, што прашыта, я б сказаў, у нацыянальнай свядомасці беларусаў. То бок мы робім штосьці, калі мы разумеем, што гэта прывядзе да нейкага выніку. Не буду абсалютызаваць, канешне, але тым не менш беларусы ў сваёй масе яны досыць такія практычныя людзі. Ім патрэбна зразумець, што дзеянне, якое яны робяць сёння, яно прывядзе да нейкага выніку, да нейкага прадукта. Чаму мы зараз абвінавачваем ці расчароўваемся тым, што Злучаныя Штаты кіруюцца сваімі практычнымі інтарэсамі, нацыянальнымі інтарэсамі, дзеля таго, каб вырашаць свае праблемы праз Лукашэнку?
па-ранейшаму адзначу, што нават у камунікацыях Злучаных Штатаў пра паездкі ў Мінск, пра гэтыя сустрэчы з Лукашэнкам заўсёды тэматыка палітвязняў знаходіцца на першым месцы ў цэнтры размовы. Гэта не выключае таго, што яны абмяркоўваюць іншыя тэмы. Канешне, я думаю, што прыехаўшы ў Мінск і распачаўшы 6,5-гадзінныя перамовы з Лукашэнкам, просто будзе неразумна не скарыстацца магчымасцю і не распытаць яго, што ён думае пра гэта, ці скарыстацца яго дапамогай у тым, каб даставіць нейкую інфармацыю да Пуціна. Дзеля таго, каб зноў жа працягваць ствараць гэтыя ўмовы для вырашэння вайны супраць Украіны. Таму амерыканцы дзейнічаюць вельмі прагматычна, яны выкарыстоўваюць розныя магчымасці. Адначасова яны дапамагаюць нам вырашыць нашу праблему. Я думаю, што іх трэба толькі падтрымліваць гэтым у гэтай дзейнасці і падцягваць да гэта еўрапейцаў, якія па-ранейшаму застаюцца такія трошкі на ўзбочыне гэтых працэсаў, хаця вось сустракаўся Крыс Сміт з міністрам Сікорскім і выявілася, што ёсць, аказваецца, ўжо польска-амерыканскі дыялог па вызваленню беларускіх палізняволеных. Добрая навіна. Я спадзяюся, што гэта... Польска-амерыканскі, а не польска-амерыканскі з Мінскам. Атрымліваецца, што так. То бок такія даволі цікавыя зараз камбінацыі выбудоўваюцца, але всім хацелася б, канешне, быць датычнымі да таго, як вызваляюць людзей. Бо гэта рэальны поспех, гэта тое, што дзеля чаго працуюць дзяржавы, для того, што працуюць і дыпламаты, каб вырашаць такія праблемы. Глядзіце, з пункту гледжання практычнасці, якія эмоцыі былі, як я адчуў, калі прагучалі словы Келага. Практычна падыходзіць ЗША да гэтага працэсу і мы не паўплываем на рэпрэсіі, это ўвогуле ваша ўнутраная справа, мы разумеем, што адных вызвалілі 3 на гэтае месца ізноўку селі, але мы прагматычна падыходзім, мы вось гэтых, калі браць толькі эту частку палітвязняў датычныя, мы гэтых людзей вызвалілі. Трамп напісаў твіт, яшчэ раз маргнуў у бок Нобелеўскага камітэта. Глядзіце, тут яшчэ один пунктик мне. Прагматычны падыход, вызвалілі, там как-то працуе на гэта. З другого боку мы бачым прагматычны еўрапейскі падыход, якія кажуць, што мы разумеем выдатна, што гэты працэс ніяк не ўплывае на спыненне рэпрэсій. Рэпрэсіі не спыняюцца, новыя людзі садзяцца, пры ўсёй шкадаванні тых, хто сядзіць, мы прагматычна падыходзім, няма спынення рэпрэсій, чаго ўвязвацца ў гэтыя працэсы. І толькі беларусы стаяць і такія, а дзе наш беларускі інтарэс прагматычны? Вось якраз зараз у гэтым месцы у беларусаў ёсць магчымасць уплываць на свядомасць, на палітычныя пазіцыі, на дзеянні еўрапейцаў, прынамсі, і нават амерыканцаў. Ім трэба нагадваць пра тое, што для нас гэта важна, што мы цэнім тое, што яны робяць. Але сапраўды еўрапейцы на сённяшні дзень займаюць такую пазіцыю, навошта нам гэта ўцягвацца, калі працягваюцца рэпрэсіі. Так гэта менавіта той самы момант, калі трэба ўцягвацца ў гэтую працу дзеля таго, каб спыніць рэпрэсіі. Бо у еўрапейцаў ёсць значна больш важныя і каштоўныя інструменты, рычагі ўплыву на сітуацыю Беларусі, на ўвазе санкцыі, якія могуць дапамагчы памяняць вось гэтыя практыкі ў Беларусі. І адмова ад таго, нам не на карысць. То бок амерыканцы робяць гэта на сённяшні дзень самастойна, в адзіночку, і часам нават падвяргаюцца крытыцы за то, як гэта адбываецца. Вяртаюся да праблемы гэтых гвалтоўных дэпартацый. Дык вось, у беларусаў якраз сёння ёсць голас, калі яны могуць сказаць, еўрапейскія краіны, Брусэль, Варшава, Вільнюс, Берлін, Парыж і гэтак далей, мы чакаем ад вас, што вы зоймеце больш прынцыповую пазіцыю, больш практычную пазіцыю па гэтым пытанні, што вы не будете глядзець на гэта як проста сведкі нейкіх працэсаў. У вас ёсць суб'ектнасць, у вас ёсць рычагі, у вас ёсць воля, прыкладвайце гэтую волю туды, куды трэба. І ў гэтым месцы ёсць разыходжанне паміж тым, як мы размаўляем з замежнымі палітыкамі, дыпламатамі, я маю на ўвазе нашу кааліцыю за вызваленне палітвязняў разам з Ольгай Гарбуновай, Тацянай Хоміч, і то, як пра гэта кажуць палітычныя структуры Беларусі. Яны настойваюць на тым, што ніякіх саступак не павінна быць. Хай амерыканцы займаюцца дыпламатыяй, але Еўропа
не рабіце гэтага, працягвайце свой ціск, нарошвайце гэты ціск, нельга нармалізаваць сітуацыю, нельга нармалізаваць адносіны з Лукашэнкам. Это тое месца, дзе ў нас ёсць вельмі такія сур'ёзныя разыходжанні ў падыходах. То бок палітычныя структуры на сённяшні дзень спрабуюць спыніць Еўропу ад таго, каб яны памянялі сваю пазіцыю па Беларусі, каб еўрапейцы таксама разам з амерыканцамі закасалі свае рукавы і пачалі займацца сур'ёзнай справай. Не проста стаяць на ўзбочыне і дэклараваць сваю незгоду з тым, што адбываецца ў Беларусі. Гэта не спрацавала. За 5 гадоў трэба да гэтага падыходзіць па-іншаму. Нават Шрайбан сказаў, санкцыі гэта не фетыш, гэта інструменты. Вось еўрапейцы назапашваюць інструменты. Імі трэба карыстацца сёння. Мы бачым, у якім стане выходзяць людзі з турмаў, людзі губляюць здароўе, людзі губляюць свае жыцці часам. І у гэтай сітуацыі адкладваць яшчэ на нейкі час вырашэння гэтай праблемы, гэта вельмі высокія рызыкі, это страчаныя магчымасці. Мы таксама не можам быць абсолютно 100% упэўнены ў тым, што амерыканцы будуць весці гэтую справу там да апошняга палітвязня. Ім таксама трэба нейкі саўдзел, трэба нейкая дапамога, найперш ад беларусаў. Яна на сённяшні дзень такая трохі няроўная бывае, але таксама, каб іншыя краіны, Еўразвяз і Великабрытанія і Канада далучаліся да гэтага працэсу. Калі ёсць інструменты, мы ведаем, што гэты інструмент сёння можа вызваліць людзей і запаволіць рэпрэсіі. Чаму гэтым інструментам мы не карыстаемся? Чаму мы працягваем назапашваць у разлік на што? Зноў жа, вяртаюся да гэтае пытання. Хто можа гарантаваць, што гэты падыход, гэтая стратэгія дазволіць людзям выйсці з турмаў па ідэальным сцэнары, там праз дэмакратычныя змены, праз год ці праз 2 гады? Хто можа ўзяць на сябе такую адказнасць? Наўрад ці сёння ўжо ведаючы, маючы досвед, то гэта можна гарантаваць. Калі мы разумеем, што гэта не працуе, то якім чынам можна, як можна сабе дазваляць падтрымліваць тое, што не працуе? Ведаеце, як гэта старая слаўная такая пагаворка індзейская. Калі конь здох, трэба з яго злазіць. Не трэба спрабаваць расштурхваць яго далей, щоб ён пабег і пацягнуў цябе наперад. Трэба мяняць, значыць, стратэгію, мяняць падыходы і стаўленне сваё да этой сітуацыі. Добра, у гэтай сітуацыі калі ўсё ж таки браць такі накірунак, падштурхоўваць з заходніх партнёраў, палітыкаў да таго, каб яны распачыналі гэтыя працэсы, перамовы з Лукашэнкам і гэтак далей. Я нават тут не бяру пытанне там, ёсць у гэтым нейкія там моманты легітымізацыі, нема і гэтак далей. Але з аднаго боку гэта, з другого боку вы кажаце пра нацыянальныя інтарэсы, што трэба ўсё ж таки, каб краіна не абяднела, чытай, здымайце санкцыі там і ўсё астатняе. І ў гэтай сітуацыі акурат такі пытанне задае ізноўку Міх, які пытаецца, як нам не ўмацоўваць пазіцыю Лукашенко гэта Беларусь, Беларусь гэта Лукашенко? Прынамсі, на сённяшні дзень ёсць пэўнае супадзенне, я б сказаў. Канешне, Беларусь значна больш, чым Лукашенко. Гэта і гісторыя, гэта і культура, гэта і мільёны людзей, гэта і нацыянальныя межы, якія трэба шанаваць. Гэта пытанне таксама пра тое, ці мы можам паўтарыць Беларусь у нейкім іншым месцы. У нас ужо ёсць свая краіна, мы не мусім ад яе адмаўляцца. Але тым не менш, на сённяшні дзень Лукашенко кантралюе сітуацыю ў краіне. Той чалавек, які у руках якога ключы ад камер, дзе знаходзяцца людзі. І ён таксама можа прымаць ці не прымаць тыя рашэнні, якія шкодзяць суверэнітэту, незалежнасці Беларусі. Мы бачым, што за апошнія 5 гадоў, калі Лукашенко вельмі моцна аслаб у выніку таго, што ён страціў абсалютна сваю легітымнасць, Расія моцна пашырыла свой уплыў, сваю прысутнасць у Беларусі. Гэта суправаджалася таксама і выхадам еўрапейскіх краін, амерыканцаў з Беларусі, фактычна пакідаючы гэтую палітычную, дыпламатычную, эканамічную прастору для таго, каб Расія ці Кітай ці іншыя нейкія краіны запаўнялі гэтую прастору сабой, калі яны пачынаюць праецыраваць свае падыходы да правоў чалавека, да законнасці, дэмакратыі, да суверэнітэта Беларусі. І то бок мы на сённяшні дзень бачым, што Беларусь з еўрапейскай краіны ператвараецца ў еўразійскую краіну, дзе пануюць іншыя інтарэсы і іншыя людзі задаюць тон таму, як Лукашенко глядзіць на нас. То бок мне вельмі складана адмовіцца ад прызнання рэальнасці, што Лукашенко працягвае кантраляваць сітуацыю і прынамсі няма на сённяшні дзень ніякіх прыкметаў таго, што гэта хутка спыніцца, сітуацыя памяняецца нейкім чынам. Хаця ёсць пэўныя таксама сігналы пра тое, што
рыхтуецца нейкі пераход, нейкі транзіт улады, прымаюцца законы там про тое, каб надаць больш паўнамоцтвам мясцовым органам улады. Гэта можа выглядаць як драбніца, але это можа быць і часткай нейкага працэсу, про тое, каб все ж таки гэтую вертыкаль трошки зрабіць больш гарызантальнай, як бы так сказаў. І в гэтым сэнсе пытанне такое: калі адбываецца транзіт улады ў Беларусі, калі надыходзіць гэты момант па самых розных прычынах, хто будзе ў краіне дзеля таго, каб нейкім чынам уплываць ці удзельнічаць у гэтых працэсах, у дыскусіях пра тое, што будзе далей. Калі гэта адбудзецца заўтра, там не будзе еўрапейцаў, там не будзе амерыканцаў, там будуць расіяне, там будуць кітайцы, якія будуць дыктаваць, што павінна быць зроблена, якія павінны людзі стаяць на пасадах. Еўрапейцаў, амерыканцаў не будзе, але дзеля таго, каб удзельнічаць у гэтых працэсах, дзеля таго, каб насамрэч на штосьці ўплываць, каб дамагацца таго, што Беларусь все ж таки еўрапейская, а не еўразійская краіна, там трэба быць, там трэба мець кантакты, трэба наладжваць адносіны, трэба нейкім чынам прыносіць свае інтарэсы, трэба падтрымліваць тыя праграмы, якія цікавыя для беларускага грамадства. Напрыклад, сацыяльныя праграмы. Гэта таксама можна адвесці, так скажем, да гуманітарнай нейкай сферы, але вельмі шмат уразлівых груп насельніцтва ў Беларусі страцілі гэтыя магчымасці доступу да заходніх праграм дапамогі пасля 2020 года, бо еўрапейскі звяз і Злучаныя Штаты, яны адазвалі ўсе праграмы. Ну і фактычна людзі сталі закладнікамі вось гэтых палітычнага крызісу ў адносінах паміж Беларусю і Захадам. Таму таксама пытанне да нас: ці мы хацелі б такога, што Беларусь з еўрапейскай краіны ператварылася ў еўразійскую краіну? Ну, вы як адчулі, што я акурат такі адкрыў вашу цытату на гэтую тэму і хацеў перайсці да яе. Таму цытаваць я вас не буду. Ваша цытата падчас сайт-івенту «Час для адказнасці і справядлівасці па прагроза вяршынству закона ў Беларусі». І давайте пачнем з першай тэзісы. Вот вы кажаце, падрыхтоўка да транзіта ўлады. Ведаеце, адзін з маіх спікераў добра так слушна заўважыў, я з ім пагаджуся, назіраючы за працэсамі палітычнымі, якія ідуць ужо 30 гадоў найноўшай гісторыі ў Беларусі, што пра нейкія прыкметы транзіта ўлады, якія нібыта адбываюцца, мы чуем ад моманту заканчэння другога тэрміну знаходжання Лукашэнкі ўлады. Вось калі законныя гэтыя тэрміны падышлі, пачаліся размовы, што ну вот к транзіту улады нешта там такое. Да гэтага часу чуем. Адкуль у вас зараз нейкія там размовы пра транзіт улады? Я згоден абсолютно, что да, гэта такі досыць папулярны тэзіс у Лукашэнкі, што ўсё, гэта апошні раз, а вось наступны раз уже хтосьці іншы. Але тым не менш мы разумеем, што ну, нават просто па фізіялагічных нейкіх прычынах гэта не можа доўжыцца бясконца. І гэта мне таксама нагадвае контраргумент з боку еўрапейскіх партнёраў, асабліва нашых суседзяў, якія кажуць, мы ўжо спрабавалі раней у гісторыі нейкім чынам разруліваць крызісы ў Беларусі, там ішлі на сустрач Лукашэнку, мы з ім размаўлялі, прапаноўвалі нейкія варыянты. Гэтым разам мы ўжо не будзем, нас ужо не падмануць. Пры гэтым адкідваючы ў бок той рэальнасць такая, што на сённяшні дзень сённяшні крызіс ён абсалютна адрозніваецца ад тых крызісаў, якія былі ў мінулым, у 10-м годзе, у 6-м годзе, у 2001 годзе, калі сапраўды былі такія спробы наладзіць дыялог і прапанаваць нейкія варыянты разрашэння тых сітуацый. На сённяшні дзень Беларусь саўдзельніца ў вайне. Як бы я не буду апісваць все тыя прыкметы, якія там все, што здарылася з Беларусю за гэтыя 5 гадоў, але сённяшні крызіс унікальны. І сённяшні крызіс пагражае не толькі дэмакратыі ў Беларусі ці правам чалавека, ён пагражае існаванню Беларусі як незалежнай дзяржавы са сваёй нацыянальнай ідэнтычнасцю. І казаць пра тое, што не, мы не будзем гэта рабіць гэтым разам, таму што мы спрабавалі ў мінулы раз і ў нас гэта не атрымалася, і мы выйшлі пакрыўджанымі, гэта не сур'ёзная і не вельмі дарослая пазіцыя. Калі мы бачым, што ёсць праблема, так мы ж можам на сябе спраецыраваць як ну, дарослыя людзі. Там хтосьці захварэў, там мінулы раз я гэта лячыў, вось яно вылечылася, зараз яно вярнулася. Таму гэтым разам я гэтым праблемай займацца не збіраюся. Но мы разумеем, якія будуць наступствы таго, калі чалавек не будзе клапаціцца пра сябе. Тое самае можна сказаць і пра беларускую праблему. Яна вырашальная.
але просто ёй ніхто не займаецца менавіта з пункту гледжання вырашэння. Была заўсёды на 20-го года была пазіцыя такія: мы павінны накінуць удавку як бы і задушыць, там адабраць тэрыторыю, адабраць міжнароднае прызнанне, санкцыямі вымусіць Лукашэнку дзень рабіць тое, што патрэбна там для дэмакратыі, для правоў чалавека. Але гэта не атрымалася, тому што Лукашэнкі была заўсёды Расія. Потом з'явіўся Кітай, з'явіліся іншыя краіны, якія гатовыя былі падтрымліваць яго, забяспечваць яму міжнароднае прызнанне, як бы непоўную гэту міжнародную ізаляцыю. Эліты таксама вымушаны былі пагадзіцца з тым, што гэты чалавек зноў змог пераадолець гэты палітычны крызіс і умацаваць сваю ўладу. То бок мы маем тое, што маем. Ці мы будзем на гэта заплюшчваць вочы і чакаць, калі гэта састарэлыя інструменты спрацуюць, ці ўсё ж такі думаць пра іншыя падыходы? Але вяртанне амбасадараў, якую ўсё ж такі роль яно адыграе? Таму што учора у мяне была размова з вашым калегам, як высветлілася, польскім экспертам, аналітыкам Камілем Клусінскім, які таксама быў дыпламатам у свой час. І ён кажа, як дыпламат дасведчаны, як і Валерый таксама дыпламат, я магу сказаць, часовы павераны можа выконваць усе тыя ж самыя функцыі, пра якія вы кажаце, там адсочваць, там ну неяк там спрабаваць уплываць, падтрымліваць кантакты. Для гэта не абавязкова амбасадар менавіта. Вся розніца толькі ў тым, што часовы павераны можа свае даверчыя граматы даць міністру замежных спраў, а амбасадар мусіць іх даваць у рукі Лукашэнку. І ўсё. Ну, я не пагаджуся тут са спадаром Камілем, добра знаёмы з ім і вельмі шаную яго экспертызу, але ўсё ж такі ў дыпламатычнай практыцы абсалютна зразумела, што амбасадар гэта чалавек, які мае наўпроставую сувязь з кіраўніком сваёй дзяржавы, якая накіруе. То бок гэта упаўнаважаная асоба гаварыць ад імя прэзідэнта, напрыклад Польшчы. Ён прыязджае ў краіну і ён мае магчымасць там перадае гэтыя даверчыя лісты кіраўніку гэтай дзяржавы. Ну прынамсі гэта будзе Лукашенко. Пасада амбасадара заўсёды забяспечвае больш высокі ўзровень сустрэч. Гэта апрыёры, это дэфолт. І з гэтым спрачацца проста немагчыма. Болей за тое, калі ёсць палітычная падаплёка ў тым, што няма амбасадараў, то павераных у справах заўсёды будуць трымаць на значна ніжэйшым узроўні. Проста каб сказаць, ну калі вы хочаце большага, то вам трэба прысылаць і адпаведны ўзровень. Гэта таксама і магчымасць больш эфектыўнага вырашэння нейкіх праблем, якія могуць узнікаць у двухбаковых адносінах. Канешне, амбасадар гэта не проста адсочваць сітуацыю, гэта наладжваць кантакты, гэта развіваць адносіны, гэта разумець лепш і дзяржаўны апарат, і грамадскую супольнасць. І менавіта з амбасадарамі можна вырашаць сур'ёзныя праблемы, разруліваць іх на хаду, ці ствараць нейкія новыя магчымасці дзеля таго, каб як бы збліжаць этой краіны, ствараць новыя сувязі. Да паверанага будзе стаўлена такое: ну ты ці часовая асоба, ці ты значна ніжэйшая, ці хто прызначыў, міністр замежных спраў. Ну што значыць міністр замежных спраў? Мы будзем трымаць твой узровень сустрэч, напрыклад, на ўзроўні начальнікаў аддзелаў, ну можа быць начальніка ўправлення, але да міністра ты не патрапіш. І это значыць, што гэты голас ён не будзе пачуты на тым узроўні, які мог бы быць забяспечаны, калі б гэта быў амбасадар. Добра, набліжаемся да завяршэння, таму выконваю абяцанне, даю слова Луіджы, які вяртае нас да вашага двубою з Міхалевічам. З гэтай нагоды сёння таму чату была добрая такая дыскусія. Так вось, як Валерый ацэньвае заявы Міхалевіча пра тое, што вызваленне Ціханаўскага нічога не мяняе і Святлана Ціханаўская вечны прэзідэнт-элект. Ці сустракаўся Валерый з Ціханаўскім, і калі не, то ці ёсць план арганізаваць такую сустрэчу? Да, найперш я не сустракаўся з Сергеем, з спадаром Ціханаўскім. Я спадзяюся, што такая магчымасць будзе. На наступным тыдні будзе такое важнае мерапрыемства ў Парыжы, дзе будуць збірацца парламенцкія групы па Беларусі. Там будзе прысутнічаць таксама і спадар Сергей. Я спадзяюся знайсці такую магчымасць з ім паразмаўляць. Калі казаць пра тое, ці змяніла гэта абставіны ці умовы дзейнасці для палітычных структур, для Святланы Ціханаўскай, відавочна, што так. Відавочна, што Сергей Ціханаўскі гэта моцная, харызматычная фігура з вельмі выразнымі
лідарскімі якасцямі, які запаўняе сабой всю прастору, там, дзе ён знаходзіцца. Я не магу сказаць, што гэта мой тып палітыка, болей за тое для сябе у офісе, калі там яшчэ некалькі гадоў назад, калі я думаў пра тое, як ён можа вярнуцца, быць вызвалены, і ён абавязкова вярнуўся б, канешне, бліжэй да Святланы, то для мяне было абсолютно відавочна, што я не змог бы знаходзіцца ў гэтай камандзе, бо як бы я гатовы працаваць на Святлану як на абранага палітыка, але ну, спадар Сергей это іншая абсолютная гісторыя, і быць чальцом яго каманды вы не гатовы? Нет, конечно, не, абсолютно. Это для мяне гэта пытанне было вырашанае просто аўтаматам. Калі б так было, і калі б я быў у той момант у камандзе Святланы Ціхановскай, то я б таксама вымушаны быў бы сказаць да пабачэння. Мы бачым, ну чаму ён жа афіцыйна заявіў на самом пачатку, што ён да офіса, да працы офіса мець ніякага дачынення не будзе, там спрабаваць уплываць не будзе і гэтак далей. Ну паглядзім, як яно будзе выконвацца, але паглядзім, гэта ўжо бачна, што ёсць сур'ёзныя працэсы, якія адбываюцца за закрытымі дзвярыма. Тое, што мы бачылі ў Нью-Йорку, яно выплюснулася проста ў публічную прастору. І вы ведаеце, для мяне, я это казаў на двубоі, але паўтаруся і тут. Я, канешне, разумею, што гэта быў вельмі прыкры, вельмі непрыглядны момант, і спадар Сергей тут мог бы весці сябе па-іншаму. А для мяне гэта быў такі флешбэк, бо гэтая сітуацыя пражываў не адзін раз, калі я працаваў у камандзе Святланы Ціхановскай. Калі планы не ўзгадняліся, нейкія дзеянні канкрэтныя, калі маглі памяняцца нейкія расклады насуперак таму, што важна для нас па-сапраўднаму. Я не буду пераказваць гэтыя сітуацыі, але тым не менш, для мяне гэта не было новым. У мяне былі таксама спробы памяняць гэтыя за закрытымі дзвярыма, магчыма, нават на павышаных тонах. Яны ні да чога не прыводзілі. Гэта таксама тычыцца і дысбаланса ў тым, як мы ставімся да беларусаў, як мы ставімся да замежнай супольнасці. Это была одна з моих прычын сыходу, што мне здавалася, што гэта размеркаванне часу 80/20, 80 замежнікам, а 20 беларусам, яно павінна быць наадварот. 80 для беларусаў, 20 для замежнікаў. Менавіта таму, што ні амерыканцы, ні немцы, ні палякі, ні літоўцы, ніхто не зможа прынесці дэмакратычныя змены ў Беларусі. І, в прынцыпе, мала каму ёсць справа да таго, што адбываецца ў Беларусі. Гэта справа менавіта для нас. І увага, і час, і энергія Святланы, яны былі прынцыпова важныя для беларусаў, для того, каб кансалідаваць супольнасць, выбудоўваць гэтыя кааліцыі на будучае. Таму для мяне гэты інцыдэнт, ён все ж таки паказаў, якая ёсць фрустрацыя гаспадара Сергея датычна таго, як выбудоўваюцца працэсы, якія прыярытэты, што важна, што не важна, хто прымае рашэнні. Гэта цэлы клубок пытанняў, якія стаяць за гэтым інцыдэнтам. І мне цікава было назіраць за тым, як і офіс, і кабінет фактычна абрушыліся на гаспадара Сергея з крытыкай пра тое, як недапушчальна сябе так паводзіць. Але ніхто не звярнуў увагу на тое, чаму гэта адбылася, і што, якія пытанні яго насамрэч чапляюць. Як палітыка, як лідара, які разумее, якія павінны быць расклады у палітычнай барацьбе. Вельмі цікавая, вельмі сімптаматычная сітуацыя, за якой вельмі шмат пытанняў, на якія пакуль што асабліва не шукаюць. Ну не ведаю, асабіста тая канкрэтная сітуацыя мне падалася досыць, наіграная, я не ведаю, ці можа быць эмацыйна ўспрынятая, тому што я выдатна, напрыклад, ведаю, як працуюць выездныя тэлевізійныя рэдакцыі на такіх мерапрыемствах. Это не тое, што ты узгадняеш там за месяц там ці там за тыдзень удзел там у той-то час, у той-то дзень у праграме. Это на месцы стаяць рэдактар, які сочыць за падзеямі ў зале, глядзіць, выбірае, каго ён спікера хоча самага актуальнага зараз запрасіць да сябе ў эфір. І таму гэта можа быць прапанова быць агучаная: так, вот мы хочам вас, давайте праз гадзінку вы ў нас в эфіры. Таму гэта можа быць так. І тут: а мне не сказалі, а я адмовіўся, але калі ты пойдзеш, то і я сыйду. Дзіцячы сад. Я адкажу. Я згоден з гэтым. Я думаю, што гэтую нават тую сітуацыю канкрэтна можна было па-рознаму, па-іншаму і больш эфектыўна яе разруліць. Это просто, што Святлана сказала: Сергей, ты загалоўнага, паразмаўляй з людзьмі, праз паўгадзіны я прыйду, мы працягнем нашу сустрэчу на той час, пакуль мяне не было. І все былі б задаволеныя. Тым не менш, мы бачылі, што Святлана просто не магла прыняць сваё ўласнае рашэнне. І гэта таксама сімптом чаго. Мы можам пра гэта падумаць. Зноў жа, я пра гэта кажу як чалавек, які быў
часткай такіх сітуацый. Гэтыя размовы, дзе тыя разборкі, яны заставаліся з закрытымі дзвярамі. У гэты раз яны просто выплеснуліся ў публічную прастору, але зноў жа гэта не унікальная сітуацыя. Гэта не тое, што там гэта не эмоцыі спадара Сергея. Магчыма, ён мог весці себе па-іншаму, але ўсё ж такі гэта не трэба зводзіць гэтую сітуацыю толькі да яго паводзінаў. Дякую вялікі, спадар Валерый. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Тым не менш, я спадзяюся, што мы працягнем нашыя сустрэчы. Мы сустракаемся са спадаром Валерыем Кавалеўскім раз на 2 тыдні. Таму рыхтуйце свае пытанні і не забывайце заходзіць у сацыяльныя сеткі агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Спасылачка ёсць у нас у каментары. Там у іх ёсць і магчымасць для сувязі, можете задаваць свае пытанні. Ну і безумоўна, не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарады, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.